Кніга паўторанага закону. Раздзел 1. Гэта словы, якія прамаўляў Маісей да ўсяго Ізраіля за Ярданам у пустыні, у Арабе насупраць Суфа, паміж Паранам і Тафілам і Лабанам і Асеротам і Дызагабам, на адлегласці ў 11 дзён дарогі ад Гарэба да Кадес-Барне праз горы Сеір. У 40-м годзе, у 11-м месяцы, у першы дзень месяца сказаў Маісей сынам Ізраіля ўсё, што яму Господ загадаў, каб ён сказаў ім. Пасля таго, як ён забіў Сыгона, цара Амарэяў, які жыў у Хесібоне, і Ога, цара Басана, які жыў у Астароце і ў Эдраі, за Ярданам у зямлі Мааба, пачаў Маісей тлумачыць закон гэты і казаць: Господ Бог наш прамаўляў да нас на Гарэбе, кажучы: «Досыць ужо вам быць на гэтай гары. Абярніцеся і выберыцеся, і ідзіце на гару Амарэяў і да ўсіх суседзяў іх, у Арабе, і ў гарах, і ў Сефеле, і ў Нагэбе, і на марскім узбярэжжы, у зямлю Хананеяў і ў Лібан аж да вялікай ракі Эўфрат. Вось, кажа, я даю вам гэтую зямлю. Ідзіце, вазьміце яе ва ўласнасць, бо яе паабяцаў Господ бацькам вашым, Абрагаму, Ізааку і Якубу, што аддасць яе ім і іх нашчадкам пасля іх. І сказаў ён ім у той час: не магу я адзін весці вас. Господ Бог ваш памножыў вас, і сёння вас так многа, як зорак у небе. Дык хай Господ Бог бацькоў вашых дадасць да гэтай лічбы многія тысячы і дабраславіць вас, як ён гаварыў вам. Не магу я адзін забяспечыць вашы патрэбы, пераносіць вашы цяжары і спрэчкі. Абярыце сабе людзей мудрых і богабаязных, лад жыцця якіх выпрабаваны ў пакаленнях вашых, і я пастаўлю іх кіраўнікамі вашымі. Тады адказалі вы мне: добрая гэта рэч, што ты хочаш зрабіць. Дык выбраў я тады з вашых пакаленняў мужоў мудрых і выпрабаваных, і паставіў іх князямі над вамі, тысячнікамі, сотнікамі, кіраўнікамі над 50, кіраўнікамі над 10 і загадчыкамі працы для пакаленняў вашых. У той час загадаў я суддзям вашым: слухайце справу братоў вашых і судзіце справядліва, суайчыннік ён ці прыбылец. Не глядзіце на асобу на судзе, выслухайце як вялікага, так і малога. Не бойцеся ніводнай асобы, бо гэта суд Божы. А калі б якая справа падавалася вам цяжкай, скіроўвайце да мяне, і я выслухаю. У той час загадаў я вам усё, што вы маеце рабіць. Потым пакінулі мы Гарэб і прайшлі ўсю тую вялікую і страшную пустыню, якую вы бачылі, праз гару Амарэйскую, як загадаў нам Господ Бог наш, і прыйшлі ў Кадес-Барне. І сказаў я вам: вы прыйшлі да гары Амарэйскай, якую мае нам даць Господ Бог наш. А глядь зямлю, якую дае табе Господ Бог твой, увайдзі і вазьмі яе ва ўладанне, як сказаў табе Господ, Бог бацькоў тваіх. Не бойся і нічога не палохайся. Прыступілі тады вы ўсе да мяне і сказалі: пашлём людзей перад намі, каб агледзелі зямлю і паведамілі пра дарогу, якою маем ісці, і пра гарады, у якія маем увайсці. Слова мне спадабалася, і я выбраў паміж вас 12 мужчын, па адным з кожнага пакалення іх. Яны выйшлі і скараваліся ў горы і дайшлі аж даліны Нагелескал і агледзелі зямлю. І ўзялі яны плады тае зямлі і прынеслі нам і сказалі: добрая тая земля, якую мае даць нам Господ Бог наш. Але вы не хацелі ісці і не паверылі слову Господа Бога вашага, і наракалі ў палатках сваіх і казалі: ненавідзіць нас Господ, таму і вывеў нас з зямлі егіпецкай, каб выдаць нас у рукі Амарэяў ды пагубіць. Куды пойдзем? Нашы браты напалохалі сэрца наша, кажучы: народ той шматлікі і перавышае нас ростам, гарады вялікія і аж у неба ўмацаваныя,
бачылі мы нават там сыноў Анака. Дык сказаў я вам: не дрыжыце і не бойцеся іх. Господ Бог, які ёсць правадыр ваш, сам будзе за нас ваяваць, як зрабіў у Егіпце на вачах вашых. Бачыў ты сам на пустыні, як Господ Бог твой насіў цябе, як звычайна носіць бацька свайго сына малога, ва ўсякай дарозе, якой вы ішлі, аж пакуль не прыйшлі вы ў гэтае месца. Але вы так і не паверылі Господу, Богу вашаму, які ідзе перад вамі ў дарозе і вызначае месца, на якім вам належыць ставіць палаткі, паказваючы вам шлях, ноччу агнём, каб асвятляць вам дарогу, удзень у слупе воблачным. Калі Господ пачуў голас слоў вашых, то разгневаўся і прысягнуў і сказаў: не ўбачыць ніводзін чалавек за гэтага пакалення ліхога тую добрую зямлю, якую я пад прысягай абяцаў бацькам вашым, за выключэннем Калеба, сына Ефоны. Ён яе убачыць, яму і сынам яго дам я гэтую зямлю, па якой ён хадзіў, бо ён рабіў усё, каб быць паслухмяным Господу. Праз вас і на мяне разгневаўся Господ і казаў: і ты туды не ўвойдзеш. Але Ешуа, сын Нуна, твой паслугач, ён туды ўвойдзе. Яго падбадзёрвай, бо ён размяркуе зямлю Ізраэлю. Дзеці вашы, пра якіх гаварылі вы, што павядуць іх у палон, і сыны вашы, якія сёння не разумеюць, што добрае або ліхое, яны ўвойдуць. Ім дам я яе, і яны завалодаюць ёю. А вы павярніце ды адыдзіце ў пустыню па дарозе праз мора чырвонае. І адказалі вы мне: заграшылі мы перад Господам, мы пойдзем і будзем ваяваць, як загадаў нам Господ Бог наш. І вы падперазаліся зброяй і выправіліся на гару. Господ сказаў мне: скажы ім, не ўзыходзьце і не ваюйце, бо я не з вамі, каб не пападалі вы перад ворагамі вашымі. Сказаў я, ды вы не паслухалі, і супрацівіліся загаду Господаву, і гнаныя пыхаю вы ўзышлі на вяршыню гары. Дык выйшаў супраць вас Амарэй, які жыў на той гары, і пагнаў вас, як звычайна гоняць пчолы, і пабіў вас ад Сеіра аж да Хормы. І вярнуліся вы і плакалі перад Господам, але Господ не выслухаў вас і не захацеў звярнуць увагі на голас ваш. І прабылі вы ў Кадэсе на працягу таго доўгага часу, пакуль вы там заставаліся.